U imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. I z duchem Twoim. Вітаю вас, дорогі брати і сестри, на этой Евхаристію, четверту неділю Адвента. Так як Марія з вірою чекала народження Божого Сина, так ми з вірою чекаємо свято Божого народження. Тому хочемо, як Марія, перш слухати Слово Боже, відказувати на це Слово, а потім від споткання з Паном Богом істинне споткання з другим чоловіком, так як це робить Марія. На початку этой святой мши откроем наше сердце перед Паном Богом, перепросим за наши грехи, слабости, покаемся в этом. И, как Пан Бог, отпустивши нам грехи, мы смогли удельничать в этой Евхаристии, як мага лепш, як мага племни. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятованием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами.
Всемогутный Боже, просим Тебя, вли в наше сердце Твою ласку, как мы, познавши про занежское звествование, утеловление Христа Твоего Сына, праз муку Его и крыж были да приведены до хвалы воскрешения, праз Пана нашего, Иисуса Христа Твоего Сына, який з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог раз усе веки вечные. Читання книги пророка Михея. Так каже Пан: а ти, Вифлеєм Ефрата, найменший ти сярод племена Юди, з тебе вийде для мене той, хто буде володаром у Ізраїлі, і походження його спрадвеку ад вечних дзьон. Тому Пан покине їх до часу, покуль не народить стая, якая повинна народить. Тады решта братов ягоных вернется до сынов Израиля. И устане, и буде пасвить их моцею Пана, увеличи имени Пана Бога своего. И яны будут жить беспечно, бо тады ён буде узвялічены аж до межаў земли, и буде ён спокоен. Это Слово Божие. Дякуем Пану Богу. Читання послання до Гаврила. Брати, Христос приходить у свет и каже: ахвяры и приношения ты не захотел, але тело подрихтовал мне. Усе спаления и ахвяры за грех не досподобы тебе. Тады я сказал: вось иду, як у початку книги написано про мяне, каб выконать волю твою Божию. Перед гэтым ён сказал: ахвяраў и приношениаў, и все спалениаў, и ахвяраў за грех, якія приносятся паводле закону, ты не захотел и не уподобал. Пасля ён сказал: вось иду, каб выконать волю твою, отменяя першее, каб установить другое. Паводле гэтай волі мы раз и назаўсёды освячаныя ахвярою тела Иисуса Христа. Гэта Слово Божие.
Дякуємо Пану Богу. Bosia słucha Pana, niechaj mnie stanется po wodре Twojego słowa. Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia podle Łuki. Собравшися, Мария у те дни поспешила в горную краину, в город Юды, и вошла у дом Захарии и привітала Альжбету. Калі Альжбета пачула прывітанне Марыі, узварухнулася дзіцятка ва ўлонні яе, і напоўнілася Альжбета Духам Святым, і ўсклікнула моцным голасам і сказала: «Благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння твайго. І адкуль мне гэта, што маці пана майго прыйшла да мяне? Бо калі голас прывітання твайго загучаў у вушах маіх, узварухнулася ад радасці дзіцятка ва ўлонні маім. І шчаслівая тая, якая поверила, што споўніцца сказанае ёй Панам». Это слово Пана. Betlejemski огонь миру, супокою. Сегодня скаутская супольность урочисто внесла в нашу парафію, в нашу каплицу. І огонь тепер горить тут на алтаре, в этой червоной свечце. Это символ, який из рук у руки уже от 86 года передается, сегодня является таким, может, еще больше особливым символом, потому что в этом году, впершыню от 86 года, не было магчымасці за неспокойной ситуации на Святой Землі запалить менавіта там, у гроце нараджэння Иисуса Христа, гэты огонь. Не было такой магчымасці. В этом году впершыню гэты огонь приезжает до нас з Австрии, з минулого года. Там был захованы праз увесь год, и в этом году менавіта Бетлеемский огонь, який походит з Бетлеема, але з минулого года, распаўсюджваецца і сёння дайшоў до нашай капліцы. Можа, асаблівы гэты огонь і асаблівы сімвал гэтага агню в этом часе, у якім мы живем, дорогие браты і сёстры. І сёння у апошнюю нядзелю ўжо перад Божым нараджэннем, калі ўжо засталося толькі 2 дні да святого Божага нараджэння, то таксама Слово Божие нам падказвае, як задбаць пра гэты супакой у нашым жыцці, там, дзе мы маем уплыў, там, дзе ад нас залежыць. Это наши сем'і ў першую чаргу. Это таксама наше сэрца. Сёння слухаем гэтую гісторыю пра адведзіны. Адведзіны, калі на першы погляд это Марыя, сапраўды, ідзе да Альжбеты. Евангеліст Лука так і записывае: Марыя, сабраўшыся, паспяшыла у горад Юды. Мы часто таксама спяшаемся ў нашым жыцці у розных справах. Слово Божие нам подсказывает то, что спяшаться
треба у Божих справах. У Божих справах треба спішатися. Спішатися треба любити. І некалькі думак на нас на сённяшні дзень, на гэтыя дні перад святамі Божага нараджэння, перед гэтым святым вігілійным вечарам, калі мы возьмем у рукі аплатак, каб падзяліцца ім з нашымі бліжнімі. Каб сапраўды ў гэты вечар перажыць таксама умацаванне на дарозе веры. Марыя, якая сама з'яўляецца той особой, которая верить, и она с этой верой спешит у горную краину до Альжбеты. Часом заўважаем, мы кажем, что Мария ідзе, каб дапамагчы сваёй сваячцы Альжбеты з любов'ю в часе, калі тая ў старэйшым узросце знаходзіцца ў стане цяжарнасці, у настаўленым стане. І сапраўды гэта так. А в этой сцэне звеставання ёсць яшчэ глыбейшы змест, бо Марыя ідзе да Альжбеты з дарам Езуса Христа. Под своим сердцем во улоне несе Езуса Христа. И там отбывается споткание не только Марии с Альжбетой, веры Марии с верой Альжбеты, якая про свою веру и молитву распознает, что Мария приходит с Езусом Христом и каже, откуль мне это, что Матерь Пана моего пришла на меня. Певна таємниця, як вона це розпознала, вера Марии, вера Альжбеты. А так само праз Марию и Альжбету там отбывается споткание Иисуса Христа со святым Яном Хрестителем, який наповняется Духом Святым и сповняются слово пророцтва, яке почув Захарія, что его сын, еще во лоні Маті, буде наполнений Духом Святым. Сегодня докладно это читаем, Альжбета наполнилась Духом Святым. То есть споткание Иисуса Христа с Яном Хрестителем, Єзуса, який уже тоді уділяє свого Духа Божого. Хоч сам ще знаходиться в лоні Маті, хоч ще в лоні Маті, навіть ще такі маленькі. Дорогі брати і сестри, віра Марії, віра Альжбети. В нашому житті, на дорозі нашої віри, так само є люди, які йдуть разом з нами дорогою віри. Це люди, які сподорожничають нам на дорозі віри, які умацовують нас на дорозі віри, так як Марія Альжбету, Альжбета Марію в цьому часі чекання, в часі так само нелегким, які переживають, і Марія, яка ось молодая, зачинає дитя від Духа Святого у своїй лоні, і Альжбета. І сьогодні в цей день варто зауважити цих людей, розглядіться вокруг себе, поглядіти, кто мне сподорожничает на дороге моей веры. Заканчивается так само год календарный. Уже поглядите, часом так глядим на этот год, який заканчивается, кого уже нема, кто от этого года отошел от наших семей до вечности. Поглядеть менавіта, хто тут на земле, хто уже отошел, хто з этих людей является теми, хто сподорожничает мне на дороге моей веры. Подякувати за тих людей Пану Богу, подякувати за тих людей, що вони є у моїм житті. Як огонь, десь розпалюють ще більше мою віру. Так само я цією вірою хочу ділитися з іншими. Але Марія перед тим, як пройде до Альжбети, то переживає цю попередню таємницю, звістування. Вона перш споткала Бога, споткалася з Божою волею через Архангела Гавриїла. Вона приймає це Боже Слово в своє лоно і тоді йде до Альжбети. Це для нас важна підказка в нашому житті. Від споткання з Богом до споткання з другим чоловіком. Перше – це споткання з Паном Богом, перше – це споткання з Його Словом. Мы проходим так само, між іншим, на Евхаристію, як тут Бога славить, так, але як так само прийняти, почути Його Слово, почути Його волю у моїм житті. Як наше серце почули Пана Бога, захотіли Його почути, прийняти це Слово, і потім виконувати у нашому житті Його волю. Ось іду, як виконати Твою волю. Так як Марія іде виконувати волю Бога у своїм житті. Це важливо. Від споткання з Богом на молитві до споткання з другим чоловіком.
Як жа потым гэта іншыя спатканні, якасна іншыя спатканні, калі мы ў першую чаргу знаходзім час для Пана Бога ў нашым жыцці. А жыццё такое, што часам сапраўды трэба спяшыць выканаць нейкія заданні, бо то шэф на працы не пачакае, пакуль адчот зраблю перад заканчэннем года, правда? Ці там яшчэ якіясьці іншыя. То ўсё важнае наша, тое, што напаўняе нашае жыццё, але в гэтым усім менавіта гэта Слова Божа на свеце ад малітва, ад спаткання з Богом, так як Марыя, да спаткання з другім чалавекам. Ту таямніцу нараджэння Езуса Хрыста папярэджвае нават у ружанцы, калі молімся, тыя таямніцы святыя, першае звеставанне, потым адведзены, а потым нараджэнне Езуса Хрыста. У вігілійны вечар 24-го, аўторак, таксама стане нейкі спосаб, можа, як Марыя з Альжбетай, тварам да твар са сваімі блізкімі, пры вігілійнай вячэры. Што гэта будзе за спатканне? Яно яшчэ перад намі, гэта яшчэ таямніца пэўная. З чым я тады стану? З якой верай сваёй? Чи стану тады менавіта напоўнены, таксама як Марыя, Богам? Ці стану напоўнены Святым Божым Словам? Можа, варта падумаць ужо сёння, в бліжэйшыя дні, падчас нават гэтай Еўхарыстыі, з якім словам я стану і што я скажу сваім бліжнім. Каб это не былі такія, скажу, павярхоўныя якіясьці словы пажаданні, каб это былі словы, которые будуць распальваць веру. Памятаю са свайго дзяцінства, калі чакалася гэтага вечару. Гэты вечар быў нейкі асаблівы, святы, сакравенны, калі сапраўды ўся сям'я збіралася за адным сталом, калі запальвалася свечка, калі клалася гэтая сенца пад абрус, калі ляжалі аплаткі, калі мы, і тут таксама мудрасць гэтага вігілійнай вячэры, гэтага, так скажем, абраду, таксама чытаем на пачатку Божае Слово. На пачатку хочам пачуць Божае Слово, а потым ад спаткання са Словам ужо спаткацца з другім чалавекам, ламаючыся гэтым традыцыйным аплаткам. А потым разам пайсці ўжо на літургію, на перажыванне таямніцы Божага нараджэння у літургіі Касцёла, у святой імшы. Сёння, дарагія браты і сёстры, гэта ад нас залежыць. Ад вас, дарагія бацькі, дарагія дарослыя, моладзь. Ад нас залежыць, як выглядаюць святы Божага нараджэння. Як выглядае гэты святы вігілійны вечар. Як мы падрыхтуемся да яго. Гэта залежыць ад нас. Ці створым мы таксама тую магчымасць для таго, каб перажыць гэтае спатканне. Спатканне ў нашай сям'і, але таксама тое спатканне, которое нас дзе нас збірае наша вера, збірае Божае Слово, збірае Езус Христос. Часамі розны досвед маем з нашага дзяцінства, з нашых сем'яў, але сёння гэта залежыць ад нас. І варта задбаць пра тое, каб гэта было, каб быў у першую чаргу час, каб гэты вечар не быў заяты нічым іншым, каб мы сабе запланавалі гэты час, запланавалі той стол, той белы абрус, тыя знешнія рэчы, можна сказаць, але мы таксама важныя. Важнае, каб адбылося спатканне, каб мы маглі перажыць гэты час, менавіта і ўмацавацца на дарозе веры, ўмацавацца на дарозе жыцця з Панам Богом. Каб гэты супакой у сэрцы можна было сапраўды адчуць, і каб Слова Божае, спатканне з Езусам Христом у літургіі, спатканне з другім чалавекам нас умацавала, каб мы маглі перажыць гэта менавіта у духу веры. Таму сёння просім Марыю, просім Альжбету, гэтыя жанчыны, которые з'яўляюцца для нас прыкладам веры. Просім іх заступніцтва, каб мы так, як Марыя, так, як святая Альжбета, маглі распазнаваць гэты час, калі Бог звяртаецца да нас, калі Бог прыходзіць да нас, калі звястуе нам сваю волю, каб мы маглі гэтую волю прынимаць, выконваць у нашым жыцці, каб маглі папросту жыць з Богом, каб маглі знаходзіць тое, што няма нічога прыгажэйшага, няма нічога лепшага у нашым жыцці, чым жыццё з Панам Богом. Амин. Веру у одиного Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, всякого башного и небашного,
і у одиного Пана Єсуса Христа, Сина Божого одинородного, з Отця народженого, перед усіми веками, Бога от Бога, святого от святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженого, а не створеного, одиносудного Отцу, праз якого все сталося, і Он для нас, людей, і для нашого збавлення, зійшов з неба і втіловився от Духа Святого, з Деви Марії, і стався чоловіком, укрижований так само за нас, при Понскім Пілаті, був замучений і похований, і на третій день воскрес, погоди Писання, і взійшов на небо, сядить праворуч Отця, і знов прийде у хвалі, судить живих і померлих, і його благодатству не буде конца. Віру в Духа Святого, Пана і Животворцю, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклоніння і хвала, який промовляв праз пророків. Віру в один і святий католицький апостольський костел, визнаю один і хрост для відпущення грехов і чекаю воскрешення померлих і життя вічного у будущем світі. Амінь. Z pokorою zniesią nasze prośby do Ojca Niebiesnego, jaki dał nam Syna, narodzonego z Dziewy Maryi. Молимся за святый костел, как он обвящал Божию присутность сярод усіх людей. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за народы свету, как Бог дал им спокой и соправдную згоду. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за маті, які чекають народження дитяті, как Найсвятейшая Панна Мария, Мать Избавцы, отуляла их особливой опекой. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за померлых верников, особливым чином за померлого Алексея в интенции этой святой мши, как яны были с Богом навеки. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, тут собранных, как Бог обудил у нас праву неба. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Всемогутny Boże, dla Ciebie nie ma niczego niemowczego. Wysłuchaj nasze modlitwy, a każdą w swoim miłosierność. Przez Chrysta, Pana naszego. Амінь. Спел номер 144. Молитесь, браты и сестры, как мои ваши, принял Бог Отец Всемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костелу Святому. Всемогутny Boże, niechaj Duch Twój, jaki swoją mocą napełnił Najświętejszую Pannu Maryję, a święcić dary, что на Твоим алтаре выскладаем, праз Христа, Пана нашего.
Bogom Twoim, Гору серце, узносим их до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста нашага Пана. Яго падказвалі ўсе прарокі, Дзева Маці насіла яго пад сэрцам з невымоўнай любоўю. Ян Хрысціцель прарочыў пра яго прыйсце і абвясціў яго прысутнасць сярод людзей. Ён дае нам ласку з радасцю падрыхтавацца да свята яго нараджэння, каб знайсці нас, калі прыйдзе поўных удзячнасці у малітоўным чуванні. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Ан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца всялякай святасці, таму ў єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога праз Христа, просім Цябе, усемагутны Боже. Асвяці гэтыя дары росою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно вydał сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Podobnym czynem po wieczery wziął kielich, znów Tobie podziaku składający, padał swoim uczniom, кажучи: Бярыце i picie z jego usie, bo гэта ёсць kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowiedu, jaka za was i za mnogich będzie pralita dla odpuszczenia grzechu. Гэта czynicie na moją pamięć. Это великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, oferuję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawlenia, dziękując, że uczynił nas godnymi, стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебя, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой розсіяний по усім світі, досконалі його у любові разом з папом нашим Францишком, біскупом нашим Юзефом і усім духовенством. Пам'ятай про слугу Твого Олексія, якого Ти покликав до себе з этого світу, дозволь йому, який став розкрост подобному смерті Твоего Сина, так само удільничать Його воскресіння. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які послали надію на воскрешення, і про всіх, хто в Твоїй ласці дійшов з этого світу. І дозволим убачити світло обличчя Твоего, просим Тебя. Змилуйся над усіми нами, каб ми заслужили уділу житті вічному. У єдності з Найсвятейшою Богородицею Панною Марією, святим Юзефом і Абранником, со святими апостолами і всіми святими, які з віку подобалися Тобі, каб з ними і ми хвалили і прославили Тебе про Сина Твоего,
Raz Chrysta z Chrystom i u Chryście, Tabie Boże Ojcze Всемогутny, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, раз усе веки вечные. Бог так полюбил нас, что спасал нам як Збавителя своего одинородного Сына. Тому осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избав нас от злого. Просим Тебя, Пanie, zbaw nas od всего злого, дай ласкаво успокой дни наши. Поможи нам милосердности Твоей, как мы были завжди вольны от греху и захованы до всякого неспокою, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjście Zbawcy naszego, Jezusa Chrysta. Bo Твое владарство и мощь и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolom Twoim, spokój покидаю вам, spokój mój dаю вам, просим, nie zważaj na grzechy nasze, ale na wierу Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodnie z Twojej woli, a daruj Cię spokojem i jedność. Ty żyjesz władarz na wieki wieczne. Spokój Pana, niechaj zawsze będzie z Wami. I z Duchem Twoim. I dodajcie bliźniemu znak spokoju. Boś той, хто бере на себе грехи світу. Благословенна я покликана на вечерю. Пані, я не вартий, як ти прийшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Boś dziewa zacznie narodzić syna, daście mu imię Emmanuel. Спел номер 130. Jezu маленький,
Молимся. Всемогутный Боже, Eucharysty, приняли мы задаток вечного zbawienia. Дай просим, как мы рыхтовались до świadkowania tajemnicy narodzenia Twojego Syna, z tym большей pobożnością. Czym bliżej nadchodzi świata naszego zbawienia. Przez Chrysta, Pana naszego. Дорогі парафіяні, шановні гості, що дякую за спільну молитву, вкладене ахвярування за всіляку указану допомогу і служення. Дякую так само за ахвярування, складене на будову костюла. Дякую всім, хто відгукнувся і прийняв уділ у адвентовій акції «Встань Святим Миколаєм», яка вже завершається, реалізація цієї допомоги. Щиро дякую католицьким скаутам і скауткам, які розвезли і вже ще раз возять Бетлеємський огонь по шматликих парафіях нашої країни. Хай вас добрий Бог узнагородить своїм благословенням, наповняє ваше серце потрібними ласками. На tym tydniu w liturgii Kościoła u autorek Wigilija uroczystości Narodzenia Pana. 24 sierpnia na Zmiarkanni u każdym katolickim domie rychtujecie nakryty stół, za jakim zbieraється usia семья. Aby za wigilijną wieczerą всім razem przeżywać wielką radość, jaką больше za 2000 lat temu na tę noc przyniosła się ludziom dobrej woli. I aby witać przychodzącego w świat Chrysta.
Пасля сямейнага распачацця святкавання Божага нараджэння пры вігілійным стале запрашаем на урачыстую святую імшу пастэрку. Нашай парафіі будзе пастэрка ад 20 гадзіне, у 21:30 і ў 23 гадзіне. Маем у нашай капліцы бэтлеемскі агонь. Захочваем, каб яго забраць да сваіх дамоў. Па магчымасці, калі ёсць такая магчымасць, памятаючы пра таксама пажарную бяспеку, можна яго захаваць да вігілійнай вячэры, каб ад яго запаліць свечкі на вігілійным стале. Можна, хто не мае лапаткі, нашы скаўты будуць распаўсюджваць пры выхадзе з капліцы. Можна там набыць эту лампадку, запаліць сабе агонь, ставьте ахвяраванне таксама на развіццё скаўтынгу. Традыцыйна ў гэты дзень у вігілію захоўваем пост, устрымліваемся ад мясных страваў, а падчас вігілійнай вячэры не спажываем алкаголю. 25-го у сераду урачыстасць нараджэння Пана, парадак урачыстых святых імшаў будзе так, як у нядзелю, акрамя вечаровай імшы, вечарам імшы святой не будзе. 26-го ў чацвер, другі дзень святаў, свята святого Стэфана Першамучаніка, святая імша ў 12 і ў 19. У пятніцу 27-го парафіяльная урачыстасць святого Яна Апостола і евангеліста. Наш парафіяльны адпуст, святая імша ў 7 раніцы і ў 7 вечара. На моцы дыспенсацыі, удзеленай мітрапалітам Мінска-Магілёўскім, у гэты дзень 27-го у пятніцу ў праве Божага нараджэння вернікі не маюць абавязку стрымання ад спажывання мясных страваў. Традыцыйна в гэты дзень пасля кожнай святой імшы адбудзецца благаслаўленне віна. І ў суботу свята святых немаўлят мучанікаў, святая імша ў 8:19, а пасля кожнай імшы благаслаўленне дзяцей. Апошнія рараты заўтра ў панядзелак і ў аўторак у 6:45. І захоча таксама памятаць і папрасіцца пра сваіх блізкіх, знаёмых, хворых, хто не мае фізічнай магчымасці прыходзіць у касцёл, каб запрасіць да іх святара з сакраментамі. Запрашаем чытаючых да упрыгожвання і прыбірання нашай капліцы на святы заўтра ў панядзелак праз увесь дзень і ў аўторак да абеда. Кожнаму знойдзецца нейкае заданне. Падрабязная інфармацыя, ад якой гадзіны будзем тут працаваць, будзе ў парафіяльнай групе у Вайберы пададзена сёння. Просім таксама шаноўных гаспадынь дапамагчы нам прыгатаваць пачастунак на вігілійны стол на аўторак 24 снежня, на якую мы, як святары, запрашаем сясцёр законных, запрашаем святароў, трошкі з ваколіцы таксама. Таму, хто мае такую магчымасць і жаданне, то просім звязацца ці то з сёстрамі, ці то з намі святарамі. Шчыра дзякуем за гэта. Набажэнства пра заступніцтва святога Антонія Падуанскага будзе ў аўторак 31 студзеня. Інтэнсіўна-спадковую святую імшу можна запісваць у сшытку пад фігурай святога Антонія. Наступную нядзелю свята святой сям'і Езуса Марыі Юзафа падчас кожнай святой імшы будзе магчымасць аднавіць свае сужэнскія абяцанні. Душпастырскія наведванні нашых парафіянаў каляда распачнецца ад 2 студзеня. Кожная сям'я, якая жадае прыняць святара ў сваім доме, можа запрасіць на адпаведны дзень і гадзіну у запісаўшыся ў адмысловым шытку напрыканцы капліцы. Гэта ж так будзе яшчэ выкладзена там на століку, як у мінулым годзе, пададзеныя дні і гадзіны, калі мы можам прыйсці, і туды можна будзе запісацца на душпастырскія наведванні. Шчыра запрашаем запісвацца. Падумаць, калі у які дзень вы можаце сабрацца разам. Будуць канікулы, там уже цяпер запавядаем, у 19 студзеня адбудзецца 7-й баль усіх святых. Запрашаем асаблівых дзяцей і моладзь. Падчас канікул уже можна рабіць касцюмы і рыхтавацца да гэтага балю. Закрыстыя ёсць атлаткі сенцы на вігільны стол, таксама пры выхадзе з капліцы справа на календары на новы 2025 год і свечкі на вігільны стол. Ёсць новы нумар часопісу «Ава Марыя», захвочваем да чытання каталіцкай прэсы. Сёння яшчэ працягваюцца, адбываюцца нашы парафіяльныя спатканні у парафіяльных групах, калядныя, аплатковыя спатканні. Таму на 13-ю гадзіну запрашаем асабліва дзяцей, хор Божай ягняткі, Божых каровак, ваўчанятаў, міністрантаў малодшых,
Potem o 15 godzinie będziemy czekać Maciu Malitwy, Żywy Różaniec, chór Efata, apostolstwo допомоги душам, Чистовый przemoczy klub i wspólność Malitwa za męża i семью. O 15 godzinie nas czekają i o 17:00 skauty i skautki ze swoimi szefami, tam starsza liturgiczna służba ołtarza i chór Agata. Spotkania odbywają się w udolnym kościele Matki Bożej Bucławskiej, sąsiedniej parafii. Всем юбилятам, именинникам надходящих отныне наилепшие пожелания, здоровья, спокою в ваших сердцах, семьях, швидких Божих ласков и опеки Панны Марии в этом часе приготовления и святкования Божьего народжения. Примите Божие благословение. Про споведь только хочу додать, вспомнил, кто еще до споведи приступить хотел бы, то есть такая мовчимая завтра, раніця, перед ратом, після рату, вечором от 6 години буде сповідь тільки скільки треба, і вже опошня буде можливість у вівторок з раніці ще рати, тому запрошаємо розповідатися. Конечно, это може, коли переживем сповідь, это не гарантия того, что в нашей семье будет спокойно, но напевно шанс увеличивается. Коли так добре переживем сповідь святую, поєднаємося з Паном Духом. Пан з вами И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Дякуємо Пану Богу. 7 dzień nawalny do dzieciatki Jezusa. W Twoim sercu, dzieciatka, Jezus zjaje krzyż, znak mojego zbawienia. O boski zwałce ja tak samo niesу krzyż, jaki mnie przygniataje. Jezu, Ty lepszy wiedаешь моей слабости, тому прошу, да поможи мне годно нести свою ярму. Jezu, прошу Ciebie, да поможи мне. Ojcze nasz, который есть в небе, светится имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Amen. Witaj Maryja, Полная ласки Пан с Тобою, благословенная Ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. chwała Ojcu i Synu i Duchu Świętemu. Jak была справедливу теперь за всюды, и на веки вечные. Аминь. Święty Archaniołie Michale, Молись за нас. Święty Archaniołie Michale, бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов и пастырь злого духа. Покорно просим, нехай его знищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, могутностью Божей, скинь у пекла шатана и інших злих духов, які нас будуть снують по світі. Amen. Najświętniejsze serce Jezusa, Zmiłuйся над нами, беззаганне серце Марії, будь нашим пороком. Święty Archaniołie Michale, Молись за нас. Спів номер 133.
Thank you.